Калі запытацца ў якога-небудзь беларуса, як называлася наша першая дзяржава, ён хутчэй за ўсё адкажа полацкае княства. Калі тое ж самае пытанне задаць украінцу, ён скажа кіеўская Русь альбо проста Русь. Самае смешнае, што калі пра тое ж самае спытаць у расійца, адказ будзе падобным, ідэнтычным Русь. Без аглядкі на тое, што аніякай Масквы яшчэ тады не існавала. На яе месцы ў 9-10 стагоддзі былі непраходныя, непралазныя балоты. А Новгарад, адзіная па сутнасці, што злучае тэрыторыю сучаснай Расіі з тагачаснай Руссю, быў выпалены дашчэнту Іванам Грозным праз 500 гадоў. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбіраем простыя, усім вядомыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя кейсы нашай сумеснай гісторыі. Дык што ж такое Русь? Найбольш лагічным і агульнапрынятым выглядае наступнае тлумачэнне. Русь – гэта назва вайсковай карпорацыі, якая складалася са скандынаваў і, прыбіўшыся да іх славянаў, балтаў, фінаў, гэтая карпорацыя трымала пад сабой, кажучы сучаснай мовай, крышавала шлях ад Балтыкі да Чорнага мора. Па гэтым шляху, які насамрэч быў не адзін, там была цэлая сетка, ішоў тавар. Рабы, самы прыбытковы на той момант тавар, футра, бурштын, зброя, срэбра. Па сутнасці, вікінгі вельмі любілі арабскія дырхемы, як мы даляры зараз. Але да чаго тут вікінгі? Няўжо мясцовыя жыхары самі не маглі даць рады ў кіраванні? Справа ў тым, што вікінгі на той час былі самай мабільнай, самай пасіянарнай супольнасцю ў Еўропе, а можа быць і ў цэлым свеце. Суворы клімат Скандынавіі загартаваў моцных, прыгожых, вынаходлівых людзей, якім трэба было ўвесь час выдумляць, як выжыць. І адсюль прага заваёўваць, гандляваць, падарожнічаць і навязваць сваю волю іншым. Мы бачым вікінгаў паўсюдна ў арабскім халіфаце, ў Гішпаніі, Англіі, Францыі, Ісландыі, Грэнландыі і нават у Амерыцы. Вы ж памятаеце, як Лейф Эрыксон адкрыў, па сутнасці, берагі Паўночнай Амерыкі, выспу Ньюфаундленд. І, канешне, вікінгі не маглі адмовіць сабе ў задавальненні, узяць пад свой кантроль землі паміж Балтыкай і Чорным морам. Землі, якія пасля сталі называцца Руссю, вікінгі самі называлі Гардарыка. Зямля гарадоў, умацаваных паселішчаў, гарадзішч. Тут сапраўды была вялікая колькасць паселішчаў, дзе жылі людзі, а на іх радзіме такія рэчы былі рэдкасцю. У асноўным вікінгі жывуць хутарамі. Так ці інакш, мы не ведаем, на якіх умовах гэты шлях ад Балтыкі да Чорнага мора увайшоў пад кантроль вікінгаў. Праз дамову, праз гвалт ці які-небудзь яшчэ змешаны, можа быць, варыянт. А гарады кшталту Кіева, Новгарада пераўтварыліся ў фарпосты скандынаваў. Расійскія ды савецкія гісторыкі вельмі доўга і зацята спрабавалі аспрэчыць так званую нарманскую тэорыю паходжання Русі. Рурыка, Алега, Ігра, Рагвалода яны спрабавалі прадставіць як славянскіх князёў, а іх скандынаўскае паходжанне падаць як фантастычнае. Возьмем, напрыклад, імёны. Уладзімір, той, хто ўладарыць мірам, Рагвалод, той, хто ўладарыць рогам. Рагвалод адзінарог. Спадарства, якім рогам? Насамрэч, большасць княжскіх імёнаў мае скандынаўскае паходжанне. Уладзімір – Вальдэмар, Ігар, Інгвар, Алег, Хельгі, Рагвалод, Ронгвальд. Больш за тое, усе гэтыя Інгвары і Ронгвальды фігуруюць у скандынаўскіх сагах пад сваімі сапраўднымі скандынаўскімі імёнамі. А славянскае гучанне іхныя імёны набываюць, хіба што ў іпацеўскім летапісе. Цяжка сказаць, наколькі цэнтралізаванай у той момант была Русь.
Адназначна, што гэта не была дзяржава кшталту рымскай імперыі з дарогамі, бюракратыяй, законам, упарадкаванай грашовай сістэмай. І, урэшце рэшт, пастаянныя канфлікты паміж князямі і конунгамі яскрава сведчаць якраз пра адваротнае. Тут мы падыходзім да аднаго з самых трагічных і самых яскравых момантаў у княскіх разборках таго часу. Мой улюбёны сюжэт – крывавае вяселле Уладзіміра і Рагнеды. Уявіце сабе сярэдзіны 10-го стагоддзя. Полацак. Тут правіць Ронгвальд, які, паводле летапісу, прыйшоў з-за мора, са Скандынавіі. Зразумела, што ў летапісе ён ужо Рагвалод. У Рагвалода ёсць прыгажуня дачка Рагнхільд, Рагнеда. Дарэчы, паводле першага значэння Рагнхільд азначае «дарадчыца ў бітве», «валькірыя». Корань імені той жа самы, што, напрыклад, у Рагнара Лодброка са знакамітага серыяла «Вікінгі», які, між іншым, быў гістарычным персанажам. Вальдэмар, а па-славянску Уладзімір, дасылае з Новгараду паслоў да Рагвалода. «Давай сваю дачку за мяне! Хаджу, не магу!» А Рагнеда аказалася дзяўчынай даволі крутога нораву, і яна проста-напроста прадзінабіла Валодзю. Яна сказала: «Не хачу замуж за рабыніча». Уладзімір, хаця і быў сынам князя Святаслава, але мама ягоная была рабыняй, ключніцай Малушай. Зразумела, што мужик проста пакрыўдзіўся. І калі праглынуць такую крыўду, то ніхто не будзе паважаць ні свае, ні чужыя. Тут хочаш, не хочаш, но трэба помсціць. Уладзімір збірае банду варагаў, славенаў, чуць, крывічоў і рушыць на Полацак. Ягоная інтэрнацыянальная гоп-кампанія рабуе і спальвае горад, Рагвалод гіне ў бітве, а Рагнеду Уладзімір бярэ ў жонкі гвалтам. І шчаслівая маладая пара пераязджае ў Кіеў. І там у Рагнеды нараджаецца сын Ізяслаў. Зразумела, што Рагнеда не магла забыць такога страшнага, такой крыўды, гвалту, забойства сям'і, спаленага Полацка. Але помста – гэта тая страва, якую, як вы ведаеце, трэба падаваць халоднай. Прайшлі гады. Ізяслаў падрос. І тут, сярод ночы, Рагнеда спрабуе зарэзаць Уладзіміра, свайго мужа і гвалтаўніка. Паводле летапісу той прачынаецца, абязбройвае жонку, хоча яе ў адказ забіць, зразумела. Але тут у пакоі з'яўляецца малы Ізяслаў з мячом і маша ці то мячом, ці то ручкай сваёй іншай: «Тата, ты тут не адзіны мужчына!» І наступныя падзеі летапісы падаюць як акт добрай волі Уладзіміра. Той напрост высылае з Кіева Рагнеду з Ізяславам, а малы ў наступным засноўвае горад Заслаўе пад Мінскам. Полацкае княства атрымлівае тады новае жыццё, бо тут будзе кіраваць дынастыя Ізяславічаў, нашчадкаў таго самага Ізяслава. Пасля была яшчэ знакамітая гісторыя з Усяславам, якога мы ўсе ведаем як чарадзея, які ўмеў пераўтварацца ў ваўка, прама як ваўкалакі ў фільме «Сумеркі». Ён быў на пачатку саюзнікам Кіева, але потым з невядомых нам прычын штосьці яму прыйшло ў галаву, і ён пайшоў і спаліў Пскоў і Новгарад. Нашчадкі Яраслава Мудрага, браты Яраславічы з Кіева, Чарнігава і Пераяслаўля пайшлі на яго з такой адветачкай, якую мы памятаем як бітву на Нямізе 1067 года, калі Менск быў спалены дашчэнту. А далей было яшчэ цікавей. Усяслаў, прайграўшы тую бітву, уцёк у Полацак, але князі чамусьці завуць яго мірыцца і цалаваць крыж. Это значыць даваць непарушную клятву. Але цалаванне крыжа аказваецца просто заманухай. Князя бяруць у палон, садзяць у турму, такі поруб без вокнаў, дзвярэй, дзірка ў зямлі такая. І поруб, дарэчы, знаходзіўся ў Кіеве. І тут кіеўляне ладзяць першы ў гісторыі майдан. Яны вызваляюць Усяслава з турмы і прапануюць яму стаць іх князем. Усяслаў выйшаў, агледзеўся, падумаў і уцёк назад у Полацк.
і, напэўна, правільна зрабіў. Зараз я хочу звярнуцца да сімвалаў. Сённяшні ўкраінскі герб – трызуб. Спадчына той самай Русі, тых самых варагаў. Гэта быў скандынаўскі дружынны сімвал, які перакачаваў потым у сімвал дзяржавы. Ён прысутнічаў на вайсковых штандарах, чаканіўся на срэбных манетах у Кіеве. Трызуб, дарэчы, мог стаць і беларускім нацыянальным сімвалам пры пэўных умовах. Выявы розных варыяцыяў трызуба знаходзяць на раскопках у Менску, Тураве, Гародні, Полацку. А герб Заслаўя, пра якое мы згадвалі раней, таксама, дарэчы, трызуб. І цікава, што сімвалам вялікага княства літоўскага ў пазнейшым часе стануць калюмны Гедыміна, вельмі падобныя да трызубу. Атрымліваецца, што гэта сімвал легітымнасці, пераемнасці, спадчыннасці. Як мы бачым, палітычныя адносіны ўнутры тагачаснай Русі, напрыклад, паміж Полацкам і Кіевам, нельга назваць бясхмарнымі. Гэта было пастаяннае кубло канфліктаў за грошы, тэрыторыю, уладу, за жанчын. Усё як заўжды, па сутнасці. Але галоўнае, гэта быў агульны працэс, у рэчышчы якога развіваліся ў тым ліку і нашыя землі. Падобныя схемы ўладарання, збору падаткаў, арганізацыі войска, грашовая, вагавая сістэма. І землі сучаснай Расіі, дарэчы, каму цікава, былі толькі на ўскрайку, на маргінесе гэтага працэсу. Дзяліцеся нашай інфармацыяй як у онлайне, так і ў офлайне. Стаўце падабаечкі, падпісвайцеся на наш канал, распавядайце сябрам. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.